Усім привітання у черговий раз. З вами по-ранейшому Дмитрий Лукашук, і ми протягуємо наші ефіри со студії Єврорадіо. Говоримо про події у Білорусі і за її межами. Ну що ж, погроза моя протягує здійсняться. Ми сьогодні говоримо переважно на культурницькі теми, хоча не обходимо і політику, тому що все зв'язано, все пов'язано. Що ж, протягуємо. У нас у студії фронтмен, як він любить, щоб я про його казав, гурта «Дітюки», Олесь Денисов, і з нами на сувязі шановна лідерка гурта «Нака» Анастасія Шпаковська. Добрий день, шановне господарство, Анастасія, Олесь. Добрий день, я не фронтмен. Боже мой, і тут не догадзіў. Дай хоць Анастасії повітацца з людьми. Вітаю, але ж я лідерка гурта «Нака», не буду спрачацца. Ось, бачите, хоць тут правильно сказав. От, а то кажуть, що жанчыне ніколі не догодзіш, а тут, оказывается, он Денисов ще, тая фіфа. Анастасія, як творчая справа? Давайте з вас пачнем. Що ж таки, Денисов, ён тут, под боком у Варшаве. Што у вас чуваць? Чым займаецеся? Ці часта концерты? Якія творчыя поспіхі? Ну, зараз я больш займаюсь тэатрам, таму што ў Вільні апынулася менавіта за таго, што мяне сюды запрасілі на працу ў Руса-драма-тэатр. Вось, і ўжо было ў мяне дзве прэм'еры былі, і была выдатная паездка на фестываль «Авіньён». І атрымалася, акрамя 10 спектаклей за 14 дзён у «Авіньёне», нам зладзіць 4 канцэрта на Капіяна, што была, канешне, такая значная падзея ў творчасці гурта і ўвогуле ў маім жыцці, таму што гэта, канешне, велізарная тэатральная такая тусоўка, дзе адначасова праходзіць звыш за 1500 спектаклей. І, канешне, шмат людзей, і вельмі шчыра кажучы, нас прымалі вельмі цёпла. І калі раней я думала, што песні гурта «Нака» гэта хутчэй пра тэксты, то ва Францыі было зразумела, што ёсць пэўная энергетыка, якая чапляе гледачоў, якія нават не разумеючы ніводнага слова, ні па-беларуску, ні па-расейску, ўсё роўна прыходзяць на нашыя канцэрты і з задавальненнем слухаюць нашу музыку. Ну, яшчэ вось 2 верасня будзе ў Вільні сольны канцэрт, пакуль што, на жаль, толькі на Капіяна у нас ёсць можлівасць вывесці. Цалкам электрычны склад мы не можам прывесці. Гэта будзе вельмі шмат грошай нам каштаваць, але спадзяемся, што з працягам нейкага часу атрымаецца выступіць у поўным складам. На 3-га абавязкова прыедзем у Варшаву. Ну так, ось «Нака» так і падвяла паступова нас да гэтай імпрэзы, у прынцыпе, дзеля якой, дзеля анансавання якой мы і сабраліся. 3 верасня у Варшаве пройдзе вялікі опэн-эйр, прычым выключна беларускіх гуртоў. І, Алесь, у мяне да цябе будзе пытанне. Вельмі шмат атрымалася так музыкаў беларускіх знаходзяцца на сёння ў Польшчы, ну і найперш у Варшаве. Прычым, калі вось раней, калі мы былі у Беларусі на радзіме, мы былі так раскіданыя па розных, па сваіх гарадах. Хтосьці ў Мінску, хтосьці, як ты, ў Гародні, там Магілёў, іншыя гарады. А зараз мы ўвогуле так сканцэнтраваныя ў адным месцы. Як это паўплывала на музычнае беларускае жыццё? От можна сказаць, што мы тут зараз такі вот ввогуле нешта выбітнае для беларускай музыкі адбываецца? Ну, мне цяжка казаць за ўсіх, я магу сказаць толькі за сябе, што ну я так сапраўды трошачкі так трымаўся раней, ну так побач гэтых мейнстрымаўскіх, скажам так, тусовак. А цяпер я тут адзін з, можна сказаць, з гэтай часткі. Ну, таму што як бы я выйшаў з андэграўнда, па вялікаму рахунку мы ў гэты андэграўнд і вернулись. Давайце будзем шырамі, нават і там не ведаю, і той же Саша Памідораў, там ще хтось, хто, ну, в принципі, ми зараз в андеграунді, давайте казати шире і прямо як є. А як це повпливало? Ну, на кожного по-розному. Ну,
может быть, мне и вот там Леша, с которым я играю, гитарист, ну, вот из тех, кто тут еще как бы собирается. Ну, просто у нас уже были некие польские связи, и тому нам довольно легко было отродить гурт, ну, как отродить гурт, ну, скажем так, створить варшавский вариант гурта. Вот. Ну, и мы там далее, как бы, ну, ничего нового еще не сделали, я не могу в этом, как бы, тут... Ну, что тебе сказать. А в целом, ну, так, життё иде, а як по-іншому? Ну, люди, которые хочуть спевать, хочуть, ну, скажем так, творить, они не могут этого не робить. Ці цалком адмовиться от этого всего, ці займаться далей. И, конечно, такая концентрация не только в Варшаве, ну, еще есть несколько таких кропок, скажем так, и не только в Польше. Ну, люди протягивают это робить, и ну и супер, и что-то новое робится, ну и так само и от меня будет что-то новое. Вот я так не зразумел интонацию при слове «вернулись в андеграунд», давайте щиро признавать. Ну, в принципе, это рок-н-ролл, рок, это ж как бы музыка, и она и мусить быть, может быть, в андеграунде. Ну, ну добре, питання таке, от, ну, не ведаю, що там порівняти, там, не ведаю, Scratch Acid, ці там Jesus Lizard і Metallica, да, ж, ну, от Metallica – це буде мейнстрім, а от там Scratch Acid – це буде андеграунд. І то існує, і то, в принципі, можна любити, поважати їх і так далі. Просто, ну, ну, ну не, не всім, не всі вибиваються на стадіони, а тим більше вельми тяжко вибитися на некие великие полицовки, когда ты живешь в иншей краине, ну, в чужой краине, которая до тебя добро ставится, якая створяє мову для твоего життя, там, скажем так, и творчести. Ну, не то, что сама краина, ну, просто ну, створяются, скажем так, умовы. А вот, але тяжко сказать, что, ну, что ты будешь тут до конца своим, и, ну, и докладно ты тут не... не ну, может быть, Левон Артурович, про кого уже сегодня размовляли перед... перед эфиром, что вот, может быть, ён еще, а так, ну... Ну, давайте не чапать икону, мы говорим про звычайных людей, да? Не-не-не, он потом покрыудится на тебя. Ничего, я переживу, не ён перший, не ён апошний. Анастасия, да речи, вот як вы ставитесь до того, что... Лишите вы, что вы так само зараз в андеграунде, и сегодня у нас у гостях была размова такая с... Максимом Жбанковым. І ён разважаў на тэму, як вось гэтая наша вымушаная эміграцыя, ці наша вось такая камандзіроўка, ці творчая экспедыцыя, у якую мы выбраліся ў заходні бок, як яна можа паўплываць на беларускую музыку. І ён кажа, што ў прынцыпе гэта можа стаць штуршком, вот всё тое, што мы зараз перажываем, штуршком для нейкіх новых знаходак, новых открыццяў, новага дыхання. Адчуваеце гэта ці не? Канешне, Максіма мы тут часта сустракалі на суседняй вуліцы. Мы жывем у Вільні побач, не ведаю, жыве ён зараз тут ці не. Можа, у некаторым сэнсе яму лёгка казаць, але ж зразумела, што для творцаў чым складаней, тым лепш, але зараз вельмі шмат сілаў занімае легалізацыя, афармленне дакументаў, шмат-шмат такіх рэчаў, якіх не прыходзілася вырашаць сабе на радзіме, і займацца творчасцю застаецца, ну, менш, ну, часу, менш жадання, калі ідзе гаворка пра тое, каб проста выжыць і легалізавацца. Канешне, калі ты творчы па-сапраўднаму чалавек, і чалавек, які не можа без творчасці існаваць, ты ва ўсялякім выпадку знойдзеш гэты час і не зможаш маўчаць. Але, на маю думку, тварыць у поўным сэнсе стала зараз складаней, пакуль мы яшчэ, ну, нават не знайшлі сабе ў гэтых чужых краінах, у якіх вымушаны зараз выжываць. Ну да, дарэчы, даволі такая, но... не знаю, цинічная, скажем так, фраза прогучала от Максима на конт того, что, ну, гэта период такого выпрабавання на сталасць, на творчую нейкую здольнасць. І калі хтосьці не перажыве гэта, ну, як творца,
у сэнсе, калі вось ён пойдзе толькі ў такое жыццё звычайнае, адмовіцца ад творчасці, там бо няма калі, бо цяжка, бо праблемы, бо іскра неж пагасла, кажа, ну то можа быць і правільна, можа нам і не трэба столькі рок-музыкантаў гэтых, бо развялося іх, застануцца толькі зоркі і іконы. Але застануцца-то застануцца. Алесь, все ж таки мы вернемся до опен-эйра, які плануецца на 3 число. Гэта не просто так, ён збіраецца, каб от даць магчымасць людзям, так бы мовіць, троху скінуць от сябе от все гэтыя цяжкасці, троху павеселіцца, музыкам магчымасць паіграць. Яго асноўная мэта – гэта дапамога рэпрэсаваным, тым, хто трапіў пад рэпрэсіі і пераслед беларускім музыкам. А шмат кому трэба такая зараз дапамога? Вот у тебе ёсць, скажем, конкретные адрасы, кому б ты по выніку гэтага опен-эйра і свайго ўдзелу ў ім хацеў бы дапамагчы? Ну, конечно. Ну, тут, я не буду зараз займацца там узгадванням усіх. Ну, першы Ігор Банцер, конечно, гурт Эрдарат, з якімі мы там знаёмыя даволі даўно, там калі Эрдарат гралі в адной песні гурта Кальян, калі хто гэта памятае. Вось, і ну я ведаю, што вот гэта Казакевіча, музыку з Маладзечын. Вось, ну, у сэнсе ведаю. Ну, хапае людзей. Я тут некаторы час пісаў лісты, потым зразумеў, што гэтыя лісты ўсе проста выкідаюцца, як мне потым патлумачылі, што значит, ўсё, што прыходзіць з-за мяжы, гэта проста не дасылаецца. Это просто адразу выкідаецца. Ну, я не ведаю, хто гэтым займаецца на пошце, ці там нейкія сілавыя структуры, ўжо потым па таму, ну, па факту, калі прыходзіць. Таму, ну, вот раю, як мне параілі зрабіць такім чынам, што просто з кімсьці, хто едзе ў Беларусь, перадаваць гэтыя лісты, і потым гэтыя людзі ўжо пакладуць у беларускія каперты, і там не значна больш шансаў, што гэты ліст дойдзе. Вось, а што датычыцца гэта фестываля, я не маю ніякага дачынення да организации. Я просто, ну, мы вот с Настей размовляли, она подтвердить, и с Лешей, и, ну, с одним из организаторов. И спочатку это была идея просто... Вот у меня была идея зарабить знак и концерт. Ну, чему не. Вось. А потом... Ну, у меня еще была идея с Маливановичем. С Маливановичем отрымалась. Вось. А тут не все... Вот, когда люди уже так больше подключились, это бок, это просто была такая, ну, просто пропанова з майго боку, напрыклад, ну, причым это не абавязкова мая першая там, ну, просто так склалася. Вось, і потым праз некаторы час просто гэта все перерасло ў тое, што давайте зладзім акустычны фестываль. Каб там, ну, ясна, што не ўсе, але, ну, хаця бы часткова, как каго можна было пахапіць, і, ну, і ў тым ліку мы, і, ну, в сэнсі, я яшчэ не ведаю, як назваць гэты праект акустычны, бо там, як бы, ну, не зусім дзецюкоўскі песні, хаця там напісана гудушка, што гэта дзецюкі, но гэта неправда. Вось, і ну, інака, канешна, прыедзе, ну, дзякую Богу, што нас ўсё ж такі вырвіцца з усіх сваіх там працаў і усіх гэтых сваіх там побытавых і розных іншых праблемаў, і ўсё ж такі прыедзе на нас, і гэта супер. Наста, а чаму гэта важна? Вот глядзі, нават лісты не даходзяць да вязняў, да тых музыкаў, якія знаходзяцца за кратамі. А пра канцэрты ўвогуле ці даведаюцца яны? Навошта яго важна праводзіць? Я лічу, што мы як творчыскія людзі не можам іншага нічога зрабіць. Конечно, хтось из нас там піша лісты, там перадае іх у беларускія скрыні, у беларускія канверты. Але ж гэтага мала, я лічу, што чаму-то так склалася, што мы займаемся музыкай, што мы пішам песні. І нават нашы думкі энергетычна і тыя грошы, якія мажліва дойдуць да нашых палітычных вязняў, магчыма, гэта будзе маленькая кропелька, але ж яна іх падтрымае. Я заўсёды, ну, саромлюся, калі мне прыходзіцца адказваць на пытанне, што я магу зрабіць дзеля рэвалюцыі, дзеля перамогі, дзеля нашых палітвязняў. І я кажу, што я магу толькі пісаць песні, спяваць песні.
І я вельмі рада, што адбудзецца гэты фестываль, у якім мы можам зрабіць тое, што мы можам, дзеля таго, каб падтрымаць нашых людзей, якія знаходзяцца ў такой бедзе. І я спадзяюся, што калі кожны з нас, ведь сярод нас ёсць не толькі музыкі, ёсць розныя іншыя людзі, будуць хоць кропельку рабіць з таго, што яны змогуць дзеля таго, каб змяніць нашу бяду, то ўсё ў нас у хуткім часе зменіцца. Наш глядач пад нікам Тата пытаецца, гэта запіс? Не насцярожана так пытаецца Тата, гэта не запіс. І каб даказаць гэта, я перадам ваш папярэдні каментар, які вы адрасавалі Анастасіі Шпаковскай. Піша: «Настёна, ждём тебя дома, Сімачке і Артёмію пацэлуйчыкі». Так вот, вот... Цікава, што ты такія за тата. Здаецца, наш тата побач. Ну, конечно, Арсені завуць нашага сына, таму не Артём, так тады не сапраўдны тата. Але ж дзякуй, дзякуй, тата. Ну, вось бачыце, гэта мы пацвердзілі, што ў нас не запіс, а стрым. І каб яшчэ раз пацвердзіць гэта, давайте дададзім такую нотку, можа быць, творчую ва ўвесь гэты працэс. І папросім Алеся, паколькі ён прыехаў со сваім інструментам, так дастаць гэты з кустоў раяль, который называецца акустычнай гітарай, і што-небудзь нам у тэму можа быць, а можа просто пад настрой заспяваць. На жаль, вось Нака не можа далучыцца, нягледзячы на тое, што побач з ёй стаіць піано. А вот, ну, але вы можаце там, я не ведаю, там падпяваць там ці што-небудзь пад Наста, калі што, то ми мінор. Такая песня атрымалася, написал мой сябра, и он сам зараз у гародні. Не буду называть его имя и прозвище, потому что его могут быть проблемы. Вот, ну, такая вот дурацкая такая вот ерунда в том сэнсе, что ничего дрэннага в этом нема. Вось, а між тым мы баімся сказаць, вот, што аўтар тэкста жыве ў Беларусі, а мала ли можа прыйдуць. Мой сябра, скажы, гэта ява. Мой сябра, скажы, гэта ява, ці проста жахлівыя сны. Той жнівенскі тыдзень, крывавы і ў водгулі новай вайны. Запэўні, што выйшла помылка, и гэтак пануе мной страх. Конвойники спять на спочинку, и вязни давно по домах. Та-та-там, та-та-та-там, та-та-там, та-та-та-там, та-та-та-та-там. Я мост остамился от стрессу, и варта крыху отпачнусь. Няма аніякіх рэпрэсій, і хлусяць усё пра вайну. І што за безвыхаднасць? Хоє малюе мне хворы мой мозг. Каб я пра радзіму такое падумаць і вымавіць смог. І быццам прыгожа, де юра, але гэта жудасны факт. Калі аб'яўляецца фюрер, краіну чакае гулах. І, мабыць, не будзе нашай пры нашым з табою жыцці. Вучили нас классики, классики наши, что жить не про поле прости. Да-э-да, та-ра-да-да, да-да, та-ра-да-да, та-ра-да-да. Ну, вось будзе прыемна майму сябру, што ён мне прасіўся запісаць на телефон. А тут вот, такая нагода класная, што хоп, запісалася ў радыё. Ну, і я спадзяюся, што ўсё ж такі гук троху лепшы будзе, чым у тэлефоне, дзякуючы нашым адметным гукарэжысёрам.
Андрейка Калач піша: слухайте, ну вось вы ладзіце там канцэрты, робіце агульныя імпрэзы, жывеце на суседніх вуліцах, а якая сувязь з намі, з беларусамі Беларусі? Лісты вашыя не даходзяць, а што даходзіць? Ну, ад сябе я адкажу, ну вот хаця б нашы стрымы і эфіры даходзяць, нашы размовы, нашы спевы даходзяць. Ну, але Анастасія, ці ёсць у вас што адказаць на такое? Вот нават я не ведаю, што, ну просто крык душы ці меркаванне? Ну, я была б удзячна за нейкія прапановы. Не ведаю, можам выкарыстоўваць галубёў паштовых. Не ведаю, што нам рабіць. Я разумею, што ў Беларусі зараз самы жахлівы час, які нам давялося бачыць у нашым жыцці. Але ж калі складаецца ўражанне, што мы за мяжой Беларусі тут жывем і нас все цудоўна, добра, мы нам нічога не пагражае, то гэта насамрэч зусім не так. У нас ёсць другія праблемы, з якімі мы таксама вучымся жыць. У нас ёсць і дыскрымінацыя, і ўвогуле непатрэбнасць. У нас ёсць адчуванне сабе не дома, якое доўжыцца ўжо шмат часу. Што нам зарабіць, каб не губляць друг друга, каб быць бліжэй друг другу, каб дапамагаць друг другу? Я буду ўдзячна, калі хтосьці штосьці парае. Ну, я наступ падтрымаю, у тым сэнсе, чай walking in my shoes, як співалі Депешмот. Паспрабуй прайсці ў маіх ботах. Вось, я не кажу пра то, што мы тут некія героі ці там такія страшэнныя ахвяры, а там усё добра. У кожнага свой шлях, і зразумела, што цяжка ўсім. Ну, хто нас памятае, канешна, мы будзем удзячны, што вы будзеце нас слухаць. Вось, вось што я магу адказаць як музыка. Ну што ж, дарэчы, пытанне ад таго ж самага гледача пад нікам Тата, пытанне да ўсіх, ён кажа, ці не губляеце вы надзею, што хутка вернецеся дамоў. Ну, па-першае, я адкажу, як вот ўсё ж такі у мяне тут галоўны мікрафон і скарыстаюся службовым становішчам, абавязкова вернемся. Асабіста я не губляю. І калі вось дадаць гэты вобраз, які любіў у нашых эфірах, так вот, ну, прадастаўляць усім Сергей Чалы, вось гэты цягнік пераможны, на якім усе будуць вяртацца, там мы будзем сядзець з кветкамі, з балонікамі на даху цягніка ад першага вагона, з аднаго боку будзе Дзянісаў з гітарай і граць песню, нейкую вяртанне, там дзесьці на другім вагоне Чалы са Шрайманам в абнімку будуць сядзець, то калі хтосьці і уже не сдал квиток на гэты цягнік, то это не я. Пазняк з Тихановскай, да? Ну, тут уже складаней, да. Не, ну тут каскі такі, конечно, можна выдумываць сколькі хочаш. Ну, я лічу, што гэта ўсё надоўга. Прабачце за песімізм. Наста? Я так само, я разумею, что формат радио, он так обязывает вас к такому веселому, оптимистичному настрою. Но я, как человек, который уже 2 года живет в чужих краинах, я разумею, что дай нам Бог дожить до перемоги в Оголе. А про то, где вернемся мы, я разумею, что когда перемога отбудется, то все вернутся. Может, некто не застанется, але вернутся все. Але калі гэта адбудзецца, у мяне ніякага аптымізму няма. Так, слухайце, давайте я дадам троху аптымізму. Прычым вот зраблю яшчэ такую, яшчэ адну абвестку. Мы зараз гаворым пра Open Air Fest, які пройдзе 3 верасня ў Варшаве. А я вот нават крыху далей зазірну і зраблю такую абвестку адначасова з латарэй. Той, хто выйграе ў гэтую латарэю, атрымае прыз. 10 верасня гурт Дзяцюкі выступіць разам з іншымі камандамі ў Варшаве. Польскімі. Польскімі камандамі. Ось дадае, бачыце, нават Алесь нават ведае, што гэта будзе такое. 3 польскімі, ну, то бок адна беларуска-польская, можна сказаць, ну, таму што нас гурт беларуска-польская каманда. І 3 будзе польскі. Такім чынам, увага, круцім барабан. Зараз мы разыграем 2 квіткі на гэты канцэрт.
Пытанне такое: колькі альбомаў выпустила команда Алеся Дзянісава? Калі вы зараз у Варшаве і готовыя прыйсці на концерт, калі ласка, адказвайце хутчэй на пытанне. Але якая? Які гурт? Ну, да, раз тут написано, что выступить гурт Дзяцюкі, значыцца, колькі альбомаў выпусціў гурт Дзяцюкі. Ну, ясно, добра. Удзельнікам якога ні фронтменам і ні лідарам, а удзельнікам з'яўляецца Алесь Дзянісаў. Так, вот хто ў каментах першы адкажа на гэтае пытанне, той атрымае два квіткі на гэты канцэрт, дзе будуць і Алесь Дзянісаў, і яшчэ тры каманды. Думаю, што цікавыя. А мы зараз пра канцэрт вернемся да фэста 3 числа. Наста, я так разумею, што ўсё ж такі, калі і не можна вас с Алесем залічаць да арганізатараў гэтага мерапрыемства, але тым не менш фармат абмяркоўвалі. Што гэта будзе? Чым парадуеце? Асабіста вы, з якой праграмай будзеце выступаць? Ну, что тычыцца Нака Піана, гэта будзе першы выступ у Польшы увогуле наш. І па тых жа прычынах, па якіх Алесь не мог назваць аўтара верша, я не назаву ту дзяўчыну, якая прыедзе са мной у Варшаву. І гэта тое, што адбудзецца для мяне самае галоўнае. І калі ў нас ёсць... Добра мяне чуваць? Да. І калі ў нас ёсць магчымасць не проста выступіць, а яшчэ нечым дапамагчы нашым палітвязням, то, канешне, гэта падзея значная ў жыцці гурта Нака. І я так разумею, што гэта таксама будзе адметная падзея ў Варшаве, таму што гэта будзе выступ Нака Піана ўпершыню. Ну вось бачыце, вельмі хутка спрацаваў наш барабан і латарэю, прынцыпе, паколькі пытанне тычылася гурта Дзяцюкі. Бо так у абвесткі адразу і было напісана, што 10 верасня гурт Дзяцюкі, таму менавіта пра Дзяцюкоў і ішла размова, таму першым адказаў глядач пад нікам Раман Кальчук, які правільна напісаў, што тры альбомы выдаў гурт Дзяцюкі. Раман, напішыце нам альбо тут у каментах, альбо якім-небудзь іншым звяжыцеся з намі, дзе вы, у Варшаве, не ў Варшаве, як вам можна будзе перадаць гэтыя квіткі. Там, дарэчы, вось потым Александр Евхутіч пісаў, што у Дзянісава два альбома, а ў гурта Дзяцюкі тры альбома. Бачыце, выдатнае веданне дыскаграфіі не толькі гурта, але самого Алеся, але, прабачце, Александр, першым усё ж такі быў Раман, прычым вот... А нехай Раман таксама напіша, мы яму адзін квіток, я празмаўляю з Пётрыкам Дудановічам. Александр маецца на ўвазе. То есть Раман уже выйграў, а Александр... Ну, добра, Раману два, Александру адзін. Нехай будзе так. Хаця не як это, конечно, все. Ну, але я з Пётрыкам празмаўляю. Так што, Александр, за ваше такія пашыраныя веданні дыскаграфіі праектаў, у якіх задзейнічаны Алесь Дзянісаў, вам вось бонусам яшчэ квіточак. Я яшчэ хачу дадаць, што ўсё ж такі мы зараз гаворым пра выступ Александра Дзянісава і Анастасіі Шпакоўскай, але у гэтым канцэрце яшчэ возьмуць удзел Лявон Вольскі, Юрый Стыльскі, гэта гурт «Дай дарогу», таксама Александр Памідораў і Атэста. Прычым апроч вось гэтых, так бы мовіць, выбітных музыкаў, якіх ведае большыня нашых слухачоў, будзе яшчэ такая адмысловы час для выступу маладых гуртоў, маладых выканаўцаў. Атрымліваецца open-air такі дастаткова маштабны. А вось на ваш погляд, ці правільна гэта, што беларусы ўжо пачынаюць, ну, как бы так, прыжывацца і ладзіць свае не толькі там вот у нейкіх там піўных барах выступы для сваіх пад акустычную гітару там ці піана, а ўжо такія маштабныя акцыі. Глядзі, рок за баброў дзе-небудзь правядуць альбо там пад Вільняй, альбо пад Варшавай, ці там дзе-небудзь у Кракаве. Ты увесь імпэт і ўсю энергію для вяртання Беларусь.
Ну, мне здаецца, што адказ на пытанне ўжо ёсць у самім пытанні. Канешне, я рада за ўсіх, у каго гэта добрае рабіць, і чаму абавязкова мы можам рабіць толькі ў Беларусі. Калі людзі таленавіты і атрымліваецца ў іншых краінах, то гэта не здрада радзіме, калі нешта атрымліваецца ў Польшчы, ў Вільні. Мы ўсе здольныя рабіць нешта добрае, і мы мусім гэта рабіць. Справа ў тым, што можа нам не трэба забывацца пра нашы карані і пра тое, што адбываецца ў нас на радзіме, гэта пытанне, ну, зусім іншае. Ці стоіць нам выходзіць на шыры пляцоўкі? Ну, канешне, стоіць. А ёсць вось з чым выходзіць, ну, судзячы па тым, што вось толькі што сыграў нам новая песня, абсалютна, как бы запіс, ну, как бы напісаная і выкананая ўпершыню тут у гэтым нашым вось вымушаным ад'ездзе. А наколькі зараз вот ўсё ж такі ўжо складаюцца гурты. Вот мы можам з такой же самай электра моцны канцэрт зарадзіць, як гэта было ў свой час там у Гародні, у Мінску, тыя ж самыя дзецюкі кладзілі. Ну, у Гародні там у нас не так шмат канцэртаў было насамрэч. Или уже про Гародню казать. Не, я разумею, просто ты пытаешься, ну... Да, вот своей творчести, в уголе, так бы, наполнение коллективу, як, ну, на безрыбье и рак рыба. Ти все ж таки вот так серьезно, вот як это было у нас у Беларуси, коли вот там лепшее, там, с таким полным складом. Я не могу казать за всех. Я ведаю то, что, например, ну, вот, Левон Вольский, он завсюду будет запотребован, ну, потому что, ну, там, смеяться, это не смеяться, а это саправды, там, ну, такие мастодонты. И то, что мы бачим зараз, это то, что, ну, принамсі, он довольно поспехово, не так часто, але концертуя, и его там склад свой есть, на полову так само польский. А вот, на жаль, остатние музыки не все собрались. Вот я веду, что Литэ Талер зараз вот, потому что Дудар с нами зараз грая, Денис Шматко, вот, и они так само там еще подъезжают и подъезжают музыки, они так само собирают такие великие склад. Але так вот поглядеть, коли, то, ну, конечно, складана музыкам. Тут одразу все, вот, тут одразу почать репетовать и знасти музыкам. Это вельми складана. Коли у тебя, например, ну, нема никаких польских сувязей, то... Ну, а як? Ну, гэта ж так само репетиції. Гэта, ну, ну, просто, каб вы зразумелі, у нас була свая, у Гародні свая репетиційна кропка. Репетиційна кропка, так? Вона була цалкам, ну, ми там за платілі, вона цалкам була за нами, нашими руками, у першу чергу Паша Трабл, там, да, там шмат по электро, по електричності там зробив. Ми це все, ну, там вся апаратура. Жмите, это все засталося там. И вот, когда ты зараз приезжаешь на фестиваль, вот мы довольно часто тут, ну, ездили, скажем так, вот, и сподіваюся, что будем ездить, то у нас одразу пытаются, а вот что вы там привезли со своего? В том смысле, что какая у вас там голова под гитару? Так, а шо, там, ребята, у нас ничего нема. У нас на вот у бубнача талерок нема, ну, потому что все засталося там. Разумеете, это все, вот эти все, можно назвать это бытовые проблемы, але это, ну, реальные проблемы. И тому, коллег это все, ну, я думаю, что это все повинно, потому что музыка тут дофига. И нек треба, как, вот там, не веду, Саша Помидоровцы, там, Юра Стырский, как, они почали, ну, нек ворушиться, не просто это самое, в акустице выступать, а вот, чему б не почать, вот, сбирать, вот, про то, что ты хотел, ну, хотел сказать и сказал, не веду, но чему не? Ну, я думаю, что тут хапае белорусских, польских музыку, какие задавальни бы почнут супрацовничать. Наста, вот на гэтую тему есть что сказать? Ці вам все ж таки простей? Ну, мне не простей. Я так само казала про тое, что вельми мару про той день, калі НАКА в электричном, полном формате зможе выехать. Я покуль не думаю тут избирать новый склад, ну, по неких этичных, покуль таких принципах. По-другое, як я уже казала, складана тратить гроши на студию, на пошук музыкантов. Калі ты разумееш, што гэта ўжо будуць літоўскія музыканты, не такія ідэйныя, не такія свае людзі, і калі ў цябе няма, ну,
яснага разумення, куды за тым рухацца далей, то гэтыя крокі, ну, трэба рабіць тады, калі ёсць прапанова аб выступах нейкія такія, ну, там не то што камерцыйныя, а ну проста калі ты там в ноль выйшаў па сваіх затратах, якія ты ўкладзеш у рэпетыцыйную там у гэтую кропку, у музыкаў. Все гэта патрабуе сродкаў і часу. Я казала, што з гэтым зараз складана, на жаль. Але ж я ведаю, што калі ты папрацуеш в акустыцы, если калі ты паездзіш па гэтых наших умоўна кажучы, наших гарадах, дзе зараз шмат беларусаў, то праз нейкі час мае рацыю збіраць поўны состав і паспрабаваць праехацца з выступамі такімі больш паўнавартаснымі. Зараз я ў бліжэйшыя там 3-4 месяцы не бачу для сабе гэтай сітуацыі, але ў перспектыве я пра яе мару думаю і спадзяюся, што менавіта так атрымаецца. Ну што ж, я спадзяюся таксама, што так і атрымаецца, што мы пабачым, ну, пакуль што, можа быць, пабачым у поўным складзе з добрым энергетычным электрычным выступам, як і гурт Нака, так і гурт Дзецюкі, так і вернецца ў электрычным варыянце да нас і Памідоров, і Дай дарогу. Ну, а пакуль што, я вас усіх запрашаю яшчэ раз. 3 верасня, Варшава. Будзе выдатны канцэрт, ёсць у Фейсбуку, как бы так створана падзея. Заходзьце, набывайце квіткі, у анонсе да нашага эфіра ёсць спасылачка наўпроставая на арганізатараў, можна таксама зайсці. Так што, калі ласка, заходзьце. Алесь, чаму абавязкова павінны ўсе беларусы прыйсці 3 на канцэрт? Ну, знаете, не, я такими критериями не, с такими критериями не працую, знаете, обязан. Не обязан, никто ничего никому не обязан. Просто приходите, запрашаем и все. Так вот, млява, ну кто ж так запрашает? Ну, потому что я не умею. Анастасия, научите его, как правильно запрашать на концерт? Слухайте, ну, у мяне таксама, калі мне там абавязан, адразу жаданне нікуды не ісці ўжо з нашымі псіхатраўмамі. Ведаеце, не, я проста хачу шчыра, неяк сардэчна запрасіць, таму што, ну, на маю думку, на адной сцэне збяруцца лепшыя беларускія, адны з самых лепшых беларускіх музыкаў, і гэта, ну, такая падзея, якую, ну, якая адбываецца ў нашым жыцці не часта, і гэта прапускаць не стоіць, таму запрашаю всіх 3-га з кімсьці пабачыцца, і з родных, і з блізкіх, і з дарагіх сваіх людзей, з кімсьці пазнаёміцца, будзе вельмі прыемна. Не ведаю, калі адбудзецца такая імпрэза яшчэ іншым разам. Таму да сустрэчы 3 верасня. Бачыце, Анастасія зараз сказала, як мінімум 2 самыя важныя нагоды, каб абавязкова прыйсці 3 верасня на канцэрт. Па-першае, збяруцца, ну, фактычна, такі зорны склад, адны з лепшых беларускіх выканаўцаў. Я нагадаю яшчэ раз, Лявон Вольскі, Анастасія Шпаковская, Юры Стыльскі, Александр Памідоров, Алесь Дзянісаў, Атэста, і гэта не ўсе, будуць яшчэ маладыя гурты і выканаўцы. Гэта першая нагода, лепшая, зоркі. Другая нагода – сустрэцца нам усім разам. Нам, беларусам, трэба трымацца адзін аднаго, трымацца разам. Дзе б мы не знаходзіліся? Ну, зараз мы тут. Давайце тут не губляць адзін аднаго. Трэба прыемна ж сустрэцца, зрабіць селфі вось з Дзянісавым, выпіць кубачак кавы з Анастасіяй, таксама зрабіць з ёй селфі, там Лявону Вольскаму памахаць здалёк, ну, это ж такі ікона, з ім там селфі там асабліва можа не атрымаецца, але тым не менш. Вельмі важная, прыемная і патрэбная всім нам падзея. Калі ласка, прыходзьце. Прыходзьце, дзякую вялікі за падтрымку, за рекламу, вот я бы так не смог, а ты вот смог. Вот. А еще 3-я, как бы, нагода, это то, что все ж таки, не веду, якая правда, че частка, але частка сродку пойдзе на допомогу репрессованным музыкам. Про это так само треба сказать, и это, мне подается, так само довольно важная причина, по якой прыйсці.
Ну я так не называў, таму што гэта само сабой, як кажуць, потому что гэтаму ўсё і мерапрыемства і прысвечана сабрацца і салідарызавацца і дапамагчы тым беларускім творцам, якія патрапілі пад рэпрэсіі і зараз якім патрэбная дапамога. Дзякуй вялікім. Анастасія Шпаковская, Алесь Дзянісаў, Дзмітрий Лукашук, і дзесьці вось там вісіць ікона Лявона Вольска, якая назірае за намі, будзе сачыць, колькі вас паслухала эфір і прыйшло на Open Air у Варшаве 3 верасня. Дзякуй, слухайце, глядзіце нас праз гадзіну, троху меней, праз 50-45 хвілінаў. Украінскі палітык, дэпутат Верхоўнай Рады Украіны Алексей Ганчаренка будзе з намі на сувязі. Далучайцеся.